день! Мы ученицы средней школы номер 15 города Могилева. Жаркова Варвара, Пацура Лизавета, Кузькина Ксения, Зайцева Виктория. Представляем доследчую работу «Народные песни Вёскі Давыдавіча Быхаўскага района Могилевской области. Гэта тэма для нас вельмі актуальная, таму што з народнымі песнямі мы пазнаёміліся яшчэ ў дзяцінстве і шчыра полюбілі іх. Народные песни для нас – это не просто мелодии, это целый свет, наполненный жыццём, эмоциями и пачуццямі. Народные песни записала Новожилова Светлана Рыгоровна, наш наставник беларускай мовы и литературы. Падчас вучобы ў Могилёўскім пединституте яна збірала этнаграфічныя матэрыялы ў вёсцы Давыдавічы Быхаўскага района Могилёўскай области, дзе калісьці давно жылі яе прадзядулі і прабабулі. Там Светлана Рыгоровна записала шмат народных песень ад Куліковай Анастасіі Семёновны, таленавітай вясковай спявачкі. Гэтыя песні нас вельмі зацікавілі, і мы вырашылі больш падрабязна пазнаёміцца з імі. Мэтай даследавання з'яўляецца вывучэнне асаблівасцей народных песень вёскі Давыдавічы Быхаўскага района Могилёўскай области. Задача даследавання – правесці ідэйна-тэматычны аналіз песень вёскі Давыдавічы, вызначыць сродкі мастацкай выразнасці ў песнях вёскі Давыдавіча, паказаць творчыя прадукты, створаныя на аснове праведзенага даследавання. Аб'ектам даследавання з'яўляюцца беларускія народныя песні. Прадметам даследавання выступаюць 35 народных песень вёскі Давыдавіча Быхаўскага района Могилёўскай области. Навізна даследавання заключаецца ў тым, што народныя песні вёскі Давыдавіча аналізуюцца і друкуюцца ўпершыню. Актуальнасць работы. Даследаванне знаёміць сучасных школьнікаў з цікавай песеннай спадчынай Магілёўшчыны. Народныя песні выхоўваюць у вучняў маральна-духоўныя каштоўнасці. Вывучэнне народных песень з'яўляецца эфектыўным сродкам патрыятычнага выхавання. У песнях прысутнічае цікавае ідэйна-тэматычнае напаўненне. Закранаюцца праблемы кахання, сямейна-бытавых адносін, сірочай долі, услаўляецца вернасць у каханні, асуджаецца здрада, выказваецца шчырае спачуванне цяжкай жаночай долі. Калініцы-малініцы, на ёй белы свет, няма лучше бяседушкі, дзе мой мілы пяе. У песнях выкарыстоўваюцца разнастайныя сродкі мастацкай выразнасці, эпітэты, параўнанні, вобразы, сімвалы, звароткі, паралелізмы, паўторы, памяншальна-ласкальныя словы. Бярозачка бела, мілы галубочак, травачка-муравачка. На аснове даследчай работы былі створаны цікавыя творчыя прадукты. Малюнкі да песень, літаратурна-лінгвістычныя комплексы, сінквейны да песень, сцэнар літаратурнага вуснага часопіса «Гучы родная песня». У 8 Г класе быў праведзены конкурс малюнкаў да песень вёскі Давыдавіча. Нами былі створаны літаратурна-лінгвістычныя комплексы для вучняў 7 класаў. У 7 А класе быў праведзены конкурс сінквейнаў да народных песень вёскі Давыдавіча. Я хочу, каб народныя песні гучалі заўсёды, у кожнай хаце, у кожным двары. У 9 А класе мы правялі вусны часопіс «Гучы родная песня». Народные песни вёскі Давыдавіча паляпшаюць настрой, садзейнічаюць супрацоўцы гармонаў шчасця. Выхоўваюць дабраню, вернасць у каханні. Яны зачароўваюць нас шчырымі эмоцыямі. Расказваюць нам пра жыццё нашых продкаў. Вучаць любіць наш народ і нашу родную Беларусь. Спявайце народныя песні! Вялікі дзякуй за ўвагу!